Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, седайте, коли ласка, дорогие браты и сестры. Сьогоднішнє свято, оно якби перед нами, християнами, открывает две такие перспективы. Что, по-перше, так, мы верим у то, что Господь наш воскрес, мы верим у то, что Господь наш узнесся на небо, и что Он перебывает на небе. На небе не на некой там фізичной тверді, але в неким таким месте, якое з'являється символом володарства Його Отца Небесного, символом володарства Бога, где знаходится Бог, где знаходится Христос, где знаходятся святые и праведники. И это место, куда мы колись потрапим. И бачите, часто наше життя тут християнское, и оно зводится до некого такого земного вымярения этого життя. Мы маем такие две, я бы сказал, спокусы христианские. И это первое, звести наше христианское життя только до земного вымярения. Только до неких таких моральных законов, моральных правил, моральных устоев, коли мы думаем, что так, мы живем тут, мы повинны жить по-християнску, а по-християнску это значит жить правильно, никого не кривдить, не робить никакого зла, не робить чогось там неправильного, а коли мы это все робим, ну то Бог нас покарає за это, буде нам такое ці інше зло. І гэта якби з одного боку правильное, конечно, разумение християнского життя. Так, сапраўды, выкананне запаведзяў, любоў да бліжняга, добрыя учынкі складаюць важную і неад'емную частку нашага хрысціянскага жыцця. Але нам, хрысціянам, нельга, жывучы тут на зямлі, губляць перад сабою тую перспектыву неба, што мы живем тут не толькі дзеля таго, каб добра уладкавацца ў гэтым жыцці. Уладкавацца, конечно, не ў разуменні, часта гэта для нас не ў тым разуменні, у якім гэта разумеюць светскія людзі, ці там няверуючыя людзі, так правильнее сказаць. Не ў тым сэнсе, што нам трэба зарабіць болей грошаў, там уладкавацца там на добрую працу, абзавесціся добрым жытлом і нейкім чынам тут устаткавацца ў гэтым жыцці. Не, для нас перспектыва вось гэтага хрысціянскага зямнога жыцця, яна заключаецца, як я сказаў, у тым, што мы верим у то, што Бог будзе дапамагаць нам тут быць правільнымі, добрымі, маральнымі. Але гэта не заўсёды так. І таму для нас прыходзіць нейкі такі крызіс, калі мы бачым, што мы живем тут на зямлі, мы хочам жыць праведна, але ў нас гэта не атрымліваецца. Часто гэта адбываецца ў нас дзеля таго, што мы губляем вось гэтую нябесную перспектыву, што мы верым неяк у свае сілы, і хрысціянства зводзім толькі да нейкага маралізатарства, маральнасці, до таго, што вось мы не павінны кагосьці там крыўдзіць ці рабіць нейкае зло. Не, наше хрысціянскае разуменне свету ў тым, што зло яно ёсць у гэтым свеце. Зло ў гэты свет прыйшло калісьці, і яно ў ім да часу пануе, і яно нас таксама раніць. Мы гэтым злом ранім іншых людзей. Так, робім нейкія дрэнныя ўчынкі. Але пры гэтым мы з гэтым злом змагаемся. Пры гэтым мы гэтае зло перамагаем, ці часамі церпім паразу, але наше змаганне са злом ідзе. І вось калі мы разважаем у сённяшняе свята, свята Узнесення Господа нашага Ісуса Христа, мы бачым, што наше хрысціянскае жыццё гэта не толькі вось гэтае змаганне тут на зямлі, але гэта таксама і наша, я бы так сказаў, мара пра неба, нашае бачанне неба, што мы робім гэта тут на зямлі не таму, што нам трэба тут добра там неяк устроіцца, не таму, што мы павінны тут быць такімі правільнымі і праведнымі. Не, гэтага до конца ніколі не будзе. Нашае жыццё да самай нашай смерці будзе змаганнем са злом. Будзе змаганнем са злом не толькі звонку сябе, але і ў сабе, ў сваім сэрцы, з нашымі грахамі. Будзем мы до конца нашых дзён прыходзіць да споведзі і спавядацца з тых самых ці з іншых грахоў, якія мы рабілі ў маладосці, якія мы рабілі, як там прыступалі, не ведаю, да першай нашай споведзі. Але мы будзем прыступаць да споведзі, гэта будзе ў нашым жыцці. Але тым не менш нас чакае неба. Тое месца, у якім валадарыць наш Господ, тое месца, у якое ўзнёсся Ісус Христос, і да якога мы пакліканыя.
пакліканыя ісці праз змаганне. І там, акурат там наступіць вось гэты этап, да якога мы імкнемся. Не тут на зямлі мы будзем правільнымі і праведнымі, а там у небе. Не тут на зямлі мы пераможам грэх, а там у небе мы пераможам грэх. Не тут на зямлі мы не будзем рабіць дрэнных учынкаў, а там у небе мы не будзем рабіць дрэнных учынкаў. Толькі ў небе у нас мы асягнем таго, пра што мы марым тут на зямлі. Але бачыце, гэта першая спакуса пра тое, што я казаў, што мы хочам тут на зямлі неяк добра ўладкавацца. А другая спакуса, пра якую вось сёння анёлы, так вось, мне заўсёды падабаецца гэтая фраза, яны так неяк іранічна адказваюць апосталам. Калі апосталы сядзяць і углядаюцца ў неба, глядзяць туды, дзе знік Христос. Яны кажуць: мужы галілейскія, чаго вы туды глядзіце? Ідзіце, Христос адтуль вернецца ўжо, калі трэба будзе. А вы ідзіце. Заданняў вы атрымалі ад Хрыста дастаткова. Ідзіце, працуйце, ідзіце, гэта выконвайце. І вось гэта таксама другая наша такая спакуса хрысціянская, углядацца толькі ў неба, глядзець толькі на неба і чакаць, што з неба там вось, нам усё зваліцца, ці што вось тут на зямлі гэтае нашае жыццё, яно ні на што не прыдатнае, яно нікому не патрэбнае, нам трэба чакаць вось толькі нябеснага гэтага жыцця. Не, да нябеснага жыцця мы імкнемся праз нашае жыццё зямное. Мы атрымалі, як я ўжо сказаў, ад Хрыста дастаткова шмат заданняў. Змагацца са злом у сабе, змагацца са злом у гэтым свеце, змагацца з тымі спакусамі, якія прыходзяць да нас, змагацца з той неправеднасцю, якая можа быць раніць нашых блізкіх. І гэта таксама наше хрысціянскае заданне. А самае галоўнае, першае наше заданне – гэта несці добрую вестку пра Хрыста, які ўваскрос, узнёсся на неба і валадарыць над гэтым светам. І я думаю, што для нас сёння гэта вельмі важнае заданне. Несці добрую вестку пра тое, што Бог, Ён валадарыць над усім гэтым светам, з усімі гэтымі нашымі эпідэміямі, з усімі гэтымі нашымі канфліктамі, з усімі войнамі, непаразуменнямі, сацыяльнымі, грамадскімі нейкімі праблемамі. Бог валадарыць над гэтым, Бог гэтым кіруе. Што сённяшнія часы – гэта часы валадарства Божага так, як яны былі там у сярэднявеччы, як яны былі ў хрысціянскай старажытнасці, як яны былі, не ведаю, там 100, 200, 300 гадоў таму. Што гэта такія самыя часы, і Бог таксама чувае над намі і валадарыць над намі, і памятае пра нас, не забыўся, не кінуў, не пакінуў нас. Хіба што мы, можа, больш адашлі ад яго, там, не ведаю, калісьці там у нейкія лепшыя часы хрысціянства. Але Бог з намі, Бог пра нас памятае. І гэта вось для нас важная добрая вестка, якую мы павінны несці таксама гэтаму свету, што ўсё пад кантролем, усё пад Божай уладай. Христос узнёсся, але адтуль, можна так сказаць, сяжу высока, бачу далёка. І ён сядзіць высока і бачыць увесь гэты свет і валадарыць гэтым светам, і нашыя праблемы бачыць праблемы нашага свету, нашага сённяшняга дня, і кіруе ўсё да лепшага, да нашага збаўлення, да таго, каб сапраўды і мы таксама узняліся да гэтых вышыняў, да гэтай нябеснай славы, і адтуль разам з ім таксама валадарылі гэтым светам, і таксама былі побач з ім у гэтым шчасці, у гэтым валадарстве нябесным. Няхай гэтае сённяшняе свята будзе для нас такім чарговым стымулам глядзець на неба, але не забывацца пра зямлю, жыць жыццём зямным, але не забывацца пра жыццё нябеснае, памятаць пра тое, што Бог валадарыць над нашым сённяшнім днём, і што Ён кантралюе, памятае пра нас, што Ён любіць нас і клапоціцца пра нас. Амінь.